На дадзены момант ужо 7 месяцаў мы не бачылі праваабаронцу вясны Марфу Рабкову. Яна сядзіць у сезанным радзінавладарцы ў Менску. А меру ўтрымання ёй увесь час працягваюць, апошні раз да чэрвеня 2021 года. Звесткі пра Марфу даводзіцца збіраць па кроплях, да і ўвогуле гэта цяжка з-за інфармацыйнай блакады. Але праваабаронца Таццяна Гацура-Яворская правяла тыдзень з Марфай у адной камеры. Яна нам распавяла, як жа там Марфа. В своей размове с Татьяной про Марфу я и вырашила присвятить этот незапланованный выпуск подкаста. Меня зовут Катерина, и это правооборонный подкаст «Весна прийде». Таццяна Гацура-Яворская – это белорусская правооборонца и керавница громадского объединения «Звяно». 5 красавіка ее затримали, отправили у ИЧУ, а потом тыдень Таццяна провела у сезанным родин, так званая «Володарка». І нечакана яе вызвалілі. Гэта і стала для нас скарбніцай інфармацыі пра Марфу. Сваю ўласную гісторыю пераследу Таццяна падрабязна распавядала навінам БАЙ і Еўрарадыё. Можна пра гэта паглядзець на Ютубе, а я ж сустрэлася з Таццянай спецыяльна для таго, каб падрабязней распытаць пра Марфу. «Я буду каля Володарки», написала мне Таццяна. Там мы з ёй і сустрэліся. Чаму менавіта Володарка, тое месца, з якога Таццяна недавно выйшла? Ну, поскольку у меня заявились новые знакомства и такая некая, как отказность, напевно, за людей, с которыми я уже познакомилась, а тому я імкнуся нечто для них сделать уже после выхода, покуль я могу нечто для них сделать. Сегодня спробовала трапить на суд до да, сукамерницы Тони Коноваловой, на жаль, не отрымалась. Як выйшла, там у Анжелікі Борыс было пытанне, яна хацела сустрэцца з ксяндзом, я як бы таксама даслала ёй тэлеграму, што з ёй, які ксёндз з ёй гатовы сустрэцца, яна мусіць заяву напісаць на гэта. Ну, сустракалася з дачкой Юлі Слуцкай, ну, як бы трымае нейкая адказнасць, што калі я нешта магу зрабіць для іх родных, распавесці, як яны што, то я это раблю. Мы сустрэліся дзеля Марфы Рабковай, нашай каляжанкі. Я хацела распытаць, як мага падрабязней, як яна выглядае, што з ёй. І у стрыме з Еўрарады я прамовы. Гэты момант, урачысты момант, як сказаў Дмітрий Лукашук, калі вы ўвайшлі ў камеру. Гэта была ноч, вы там пазналі Юлю Слуцкую. Калі вы пазналі Марфу, і ці пазнала яна вас, у які момант? Мы с Марфой не были до этого знакомы, тому я не могла познать. И тем более, что она изменилась по тем фотках, что были, распавсюджвали. И так, как она выглядит зараз, я, конечно, ее не познала. Али одразу, в принципе, на раницу мы уже начали знакомиться, что вот там Анжелика Борис, вот Марфа Рабкова, мы перезнакомились. Вот. И, ну, конечно, я была устешена, что трапились такие сукамерницы. Вы сказали, что она не подобная уже на те фотки, какие были ранее. Вы писали в Фейсбуке, что она схуднела. Гэтым ці яшчэ нечым? Я, например, чула, что у Марфа была короткая стрижка, когда ее посадили, а я чула, что она вырашила гадавать волосы, какие зараз ее волосы. Ну, в першую чергу, тому, что она схуднела, да. И она зараз вельми худенькая такая, поджарая, скокает сверху вниз, снизу вверх. Вось, і яна нават там пажартавала, што яна там чытала пра нейкіх ніндзяў, і яна таксама хоча быць падобна на ніндзяў. Вось, і так, яна зараз з хвосцікам, яна валасы, як бы заплітае хвосцік, у яе зараз не кароткая фрызура. Вось, таму, ну, як бы, мне такі, ну, падлетак такі, я не ведаю, пазітыўны такі, непрабіваемы, прынцыповы такі, вось, як бы, чалавечак. Якія, ну, я не ведаю, чым ее можна як бы прабіць. Вот, яна такая вот, мне падаецца, такая цэласная, што яе, ну, немагчыма нечым прабіць, і нават новымі абвінавачваннямі да 12 гадоў, што яна там член УПГ і гэтак далей. Вот, таму ўражанні ў мяне такія, што такая моцная дзяўчына. Ну, яна жартавала, што на 3 гады она цалкам разлічвае сядзець, а як далей, ну, невядома. Як бы настроена ўжо, як бы, як мінімум 3 гады сядзець, яна ўжо на гэта настроена. Тут хочацца ўзгадаць вось якую гісторыю. Марфа, як я чула, вырашыла гадаваць валасы да свайго прысуду.
А я памятаю, як я познаёмілася з Сергеем Дроздовським. Я оглядала його фотки в інтернеті, він був такий патласенький на некоторых фотках. І тільки недавно мені розповіли, що він вирішив гадувати волоси до того моменту, поки не приймуть конвенцію о правах людей з інвалідності, яку він просовував. Її прийняли, і коли я познайомилася, він вже був не патлатий. А зараз він так само сидить. Ну, правда, на хатнім, підхатнім арештом, ну, ось захотілося його згадати мені тут. На конт членов АПГ. Вы казали так само у Еврорады, что вас поставили на профилактичный улик. А, например, Марфу Рабкову, якая член АПГ, не поставили на профилактичный улик. Вы как бы с чем это связываете? Ну, я думаю, что Марфу Рабкову просто вельми шмат з ее публикаций связана шума, и тому им просто не хотелось еще большего шума. А со мной еще было незразумело, кто я, что я. І, може бути, у них там ніякі нові порядки, що всіх, хто по такому артикулу йде, ну, всіх ставить на цей профілактичний улік. Тобто я не можу сказати, що це особисто до мене таке було применено. Я не впевнена, що до інших не применено. З Марфою Рабковою, ну, просто я думаю, що це шмат шуму, тому вони просто не хочуть ще більшого. Шмат уваги дає справу, ви сказали, а Марфа гэта адчуває? Ну, тому що листуватися з ёю тяжко. Угу. Мої листи, мабуть, не дайшли. І її муж, Вадим Жиромський, казав, що від інших людей ёю передають 1-2 листи у день, хоч їх меркуємо нашмат більше. Ну, ось, із-за гэтай блокади, з-за всього, ці Марфа адчуває? Що вона адчуває на кон того, як її справа, ці наколькі вона резонансна на волі? Ну, Марфа добре розуміє, що вона резонансна. І, ну, поки я сиділа, в принципі, ну, там не один-два, більше листів доходило. Але, звісно, я меркую, що пишуть її нашмат більше. Ну, я б сказала, що там день її доходить, ну, 3-5 листів, напевно, так. Ну, тобто листи доходили до її. Доходять з підписки на газети, так само, вона ділиться там газетами, які до її приходять. Розповідала, що їй приходили навіть за межі листи, через Google Translate перекладені. А як, почекайте? Вони вже за межі були через Google Translate перекладені? Ну, чи це цензори перекладені? Ні, просто це не цензор, це просто чоловік, який писав за межі, він розумів, що на заміжній мові не приймуть, і тому він переклав свій лист через Google Translate, і це було зрозуміло Марфі. Ну, він був на русській мові, що це про Google Translate. Так само вона сміялась, що нехто її так само за межі написав і написав свій скайп, типу, що коли буде можливість, можеш вот про скайп мені написати, поговоримо. Ну, його таке уявлення у того чоловіка було, що коли ти сидиш, у тебе там є вихід в скайп, там інтернет і так далі. Ну, просто... Це з Європи був? Да, це з Європи. По-моєму, з Нідерландів їй такий ліст прийшов смішний. Вот. Ну, тобок Марфа добре уявляє, розуміє про блокаду. І я думаю, що вона добре розуміє, що її справа під увагою і дає, ну, ті, хто її колеги, вони роблять все, щоб ця справа, вона була гучна і не сходила якби з повестки, так. Але ж ви написали у Фейсбуку, що вона вас запитала, не зря ли я или ми здесь сидим. Ти не маєш. Ну, конечно, человек, коли там долго находится и обмежеванная информация доходит и про листы, и про газеты, конечно, ну, углубляешь уже, ты не разумеешь, в принципе, что тут отбывается, настрои какие у людей, и, ну, просто углубляешь отчувание. І, ну, просто як чоловік, який вийшов, да, який тільки прийшов, ну, з волі, який в цьому всім варився, звісно, їй було цікаво довідатися, що тут відбувається, як воно відбувається. І так, вона конкретно задала це питання, тому що мені тут хвалює, ці всім вже все рівно тут, більшості людей, ці все ж таки люди розуміють, що це все несправедливо, і люди якби не згоджаються з тим, що відбувається. І
так яна задала як бы канкрэтнае пытанне, таму што мне час, яна сказала, мне час ад часу, мне як бы хвалюе, ці не зря я тут як бы сижу, вот выбрала такую лінію і ахвярую як бы сваёй свабодай і ўсім. Вось. І я, канешне, ёй сказала, што нет, не зря, да, што людзі не пагаджаюцца з тым, што адбываецца. Мяркую, што кожны свежы новапрыбыўшы чалавек у валадарцы гэта кладзець інфармацыі з волі, таму што што там БТ глядзець, але вы з БТ казалі таксама, што атрымлівалі навіны, што Фядуту затрымалі, вы дазналіся з БТ. Тым не менш, вы прыходзіце з інфармацыяй пра свет, пра тое, што адбываецца, і мяркую, што ўсе адразу як бы накідваюцца на вас. Раскажыце, раскажыце, што там, правільна? Так. Што пытала вас Марфа? Ну, Марфа пытала пра нейкіх агульных знаёмых, што з імі, ці яны тут, ці яны з'ехалі, што яны робяць, што чуваць. Ну, больш пра нейкіх агульных знаёмых яна запытвала. Агулам так, што адбываецца. А па БТ проста, калі бачыш навіны, ўжо крыху вучышся чытаць паміж радкоў, да, што калі на кагосьці напалі, і ўжо там здагадваешся, што, ну, напэўна, там... Не все так спокойно в королевстве, раз там на чиновников нечто, там некий напад был черговый, там их, как мы называем, их политичный стендапер выступает. Вот, так что по БТ так само можно нечто там доведаться и отсочить. Ну, про присуды так само мы доведывались, там, вот, что там Кабанову, еще некому это так само все по БТ расповедали. Тому, как бы, ну, про СБТ так само можно доведаться. Больш-менш, што там адбываецца ў краіне. А, дарэчы, толькі БТ ці яшчэ там СТВ, ну там дзе зоронак. СТВ, СТВ таксама, ну, беларускія каналы, да, тое, што ловіць антэна, тое мы і глядзелі. СТВ, БТ, ну, такі. Я не ведаю, што на вясну завялі крымінальную справу. Не ведаю. Я і пра гэта не гаварыла. А яна ведае, хто з вясноўцаў сядзіць, што Леонід Судаленка, Андрэй Чапюк, Таццяна Ласіца. Так, яна ведае. Ну, пра Судаленка мы абмяркоўвалі асабіста. Так, яна так ведае, што сядзіць. Ну, я да чаго пытаюся, што не раз, калі я размаўляла з людзьмі, пабываўшымі ў СІЗА, і потым каго асудзілі на хімію, і то бок яны выходзілі з суда. І яны казалі, нават не ведалі, што іх прызналі палітвязнямі, то бок настолькі блакіроўка інфармацыі. Таму вось цікавы гэты факт для мяне. А вы з Марфай адной камеры ад пачатку да канца прасядзелі? Так, в СІЗО, да, тыдзень. Я атрымаю, атрымліваецца, 3 дні ВВС і 7 дзён у СІЗА. І так, все 7 дзён в адной камеры я была. Ну, і наколькі я зразумела, яна там таксама недавно, таму што 25 сакавіка іх 26 ўжо расфарміравалі, таму што яны адсвяткавалі 25 сакавіка. Так, Марфа, да, трапіла ў эту камеру пасля таго, як яны ў сваёй камеры такую акцыю ўчынілі. Вот. Вы крыху пісалі пра тое, як праходзіць яе дні, акрамя вось гэтых бытавых там справ па графіку, што там ёсць ежа і гэтак далей. Яна чытае кніжкі, піша лісты. Ну, мне падалось, што больш за ўсё яна адказвае на лісты. Больш за ўсё, вот, мне падавалось, што вот яе час – это пісаць лісты, адказваць людзям ці пісаць. Так, яна чытае, разгадвае там сканворды, ну, як бы такі інтэлектуальнымі нейкімі задачкамі займаецца. Ну, зразумела, што ёсць прагулкі яшчэ, што ёсць прыборкі, там ёсць чарга на тое, каб прасці вопратку, там ёсць часы, калі мы ідзім. Вот, а так, ну, агулам, калі вольны час, больш за ўсё Маша это нешта піша. Яна яшчэ вядзе дзённік, я ведаю, што яна яшчэ вядзе дзённік. Можа, апублікую серыі турэмнай літаратуры вясны. Я чула, што за весь час ёй каля 500 лістоў даслалі. Яны там у яе нейкім стосам ляжаць ці як? Ну да, яна ўсё захоўвае. Яна распавядала, што там былі нейкія праверкі, што там трэба было ўсё паказваць. І все гэтыя лісты яе, яны з ёй. Да, яна іх захоўвае. Ляжаць, да, асобна ўсе гэтыя лісты. А з вами сядзела Анжэліка Борыс. Яна вучыла польскай мове.
А Марфа вучыцца польскай? Не, Марфа не вучылася польскай. А чаму? Не ведаю. Не вучылася. Не патрэбна. А Вадзім не раз казаў, Вадзім муж Марфы, што Марфе досыць складана знаходзіцца пры гэтым святле сіза, што там ёсць гэтыя рыснічкі, няма дзённага святла, што яе, мабыць, нават зрок сапсуецца. Штосьці вы можаце пракаментаваць на гэты конт? Ну, яна не скардзілась на это. То бок, пакуль мы сидзелі, яна, в прынцыпе, ні на што не скардзілась, таму не магу сказаць. Это. Ну, там, да, реснички, и есть там дённое светло, ночное светло. Вот, але, ну, она ничего не говорила, не скардилась. Ну, она рассказывала, что она была в таких камерах, где там, её так само был другий поверх, и там сидели... Другий поверх на ложку, да? Так, другий поверх на ложку, и там сидели девчата, которые уже не первый раз сидят там по разных 3-2-8 артикулах, еще что-то, и они там не дозволяли на их ложках присесть, там, да, и Марфа могла до 5 годины, ну, с 5 годин можно залазить наверх. Это администрация, это кто? Не, по правилам внутреннего распорядка ты можешь сидеть на версии с 5 годины вечера, ты не можешь там находиться. Можно сидеть только в низе, а в низе сидели, да, инши, не Марфа, как бы Марфа был на версии ложит, ну и Марфа до 5 годин, например, у нее было такое, что могла сидеть только на лавочце. Говорила, ну первый час там складана, после звыкаешься и нормально. Ну, Марфа, конечно, переживает за своего тату, який с четвертой стадии. Вот, конечно, она хочет его убачить. Вот, рассказывала про то, что покуль она там сидит, бабуля померла ее, и про это поведомили только про стыдень, что ее бабуля померла. Вот, ну, тому, как бы, конечно, это все тяжко, але... Марфа як бы зносіць этой цяжкасці. Мне вельмі б хацелася з ёй пазнаёміцца на волі ўжо ў іншым статусе, скажам так, пагаварыць, узгадаць і даведацца пра яе больш. В іншым статусе, не в статусе политвязня, вязня, а в статусе просто свободного человека, якому, який, ну, як бы корисний на волі для інших людей. З Тетяною ми розвітуємося і йдемо уздовж стін Володарки. Там, може, про сотню метрів сидить Марфа. І нічого не ведає про мене, бо листи мої до Марфи не доходили. Але сьогодні, дякуючи Тетяні, я довідалася про Марфу крыху більше. І дякуючи Тетяні, Марфа довідалася про те, що робиться на волі так само, крыху більше. І від цього становиться теплее. Марфі Рабковій присвячений 16-й випуск подкасту, і там ви можете почути голос Марфи і познайомитися з тим, чим Марфа займалася у вясні. На той момент ми ще не ведали, що Марфа повинна сидіти до червня. Хутко у правоборончого центру «Вясна» день народзінаў і навіт юбілей – 25 год вясні. Шкода, що його ми не зможемо святкувати разом з Марфою. Я вспоминаю, як ровно год тому, до дня народзіна у вясни, 24-го годзя, Марфа ладзіла онлайн-сустрэчу, присвеченую історії правоабарончого центру «Вясна». Падається, що на той момент пандемія ніби була самим серйозним викликом. Привожу слово Марфи з той сустрэчі, слово розвітання. Всем спасибо за участие. Рады будем видеть на других наших мероприятиях. Мы не уходим вообще там куда-то так. Подвалы, мы стараемся все-таки быть на виду, и пока вот в таком формате онлайн мы проводим мероприятия наши. Но очень я жду уже на офлайн мероприятия, да, чтобы мы уже могли собраться наконец-то. Хотя еще только месяц, как бы у нас в Беларуси такой карантин, но все равно не хватает человеческого общения, живого.
зеленый луг, где солнце обнимает золото.